Пераможны кубак у чэмпіянаце Беларусі 2019 для футбольнага клуба «Дынамо Брэст» быў толькі пралогам, калі ў каманды з'явілася права выхаду ў Лігу чэмпіёнаў. Фактычна. А вось афіцыйны пачатак атрымання каманды ліцэнзіі УЕФА, прапускнога білета для еўраматчаў на сезон 2020-2021 гадоў. Перадача дакументальнага пацверджання ад Асацыяцыі Беларускай федэрацыі футбола генеральнаму дырэктару «Дынамо Брэст» Сергею Воробьёву прайшла на стадыёне Брэсце. Эмоцый не вытрымала нават надвор'е. Ничего не предвещало. Погода, было солнце, было жарко. И в момент вручения нам лицензии, пошел дождь. Это на удачу. Еженедельно мы набираем форму, мы играем. И я надеюсь, мы подойдем к Еврокубкам в лучшей форме. Добрую падрыхтоўку і яшчэ адно пацверджанне толькі што афіцыйна атрыманаму статусу удзельнікаў Лігі чэмпіёнаў футбалісты «Дынамо Брэст» паказалі падчас гульні з «Гарадзеяй». Праўда, не адразу. Першы гол брастаўчане прапусцілі, зраўняў лік нападаючы Артём Мілеўскі. Другі тайм матча 14-га тура вышэйшай лігі прынес «Дынамо» яшчэ 2 пераможных гола. Завяршылася супрацьстаянне з лікам 3-1.